Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Кася. Привитание. А што ў тебе здарылася? Ой, не пытайся. Пакрыўдзіў хто? Вось іду я сабе па вуліцы, нікога не чапаю, а ён як наляціць, як штурхане, а потым як падхопіць яго, і ўсё, я нават зрабіць нічога не змагла. Кася, пра што ты гаворыш? Хто каго падхопіць? Нічога не разумею. Да я ж кажу, ветер як наляцеў, такі моцны, выхапіў у мяне шалік і паляцеў з ім. Ну, Кася, я ўжо падумаў, што сапраўды нешта кепскае здарылася. А што можа быць горш? Мой самы любімы шалік невядома дзе. Да у цябе гэтых шалікаў столькі, што ў шафе месца не хапае. Ну, Лесік, паглядзела б я на цябе, калі б твою самую лепшую машынку падхапілі і панеслі ў паветры. Для гэтага патрэбны не вецер, а ўраган ці тарнада. Гэта амаль ураган і быў. Такі ураганісты ветер. Ой, Кася, не выдумляй. Ты ж там не быў. Адкуль ты можаш ведаць? Усім добрага ранку. Ой, Настачка, ты знайшла мой шалік. А гэта твой? Я яго з дрэва зняла. Уяўляеш, на мяне з раніцы тарнада наляцеў. Кася, ты перабольшваеш. Гэта ўсяго толькі моцны вецер быў. У нашай краіне тарнада не бывае. І зноў ты са мной спрачацца будзеш. Ты ж нічога не бачыў. Сапраўды, раней у нас такога нічога не было. Але вось што адбылося ў мінулым годзе. Так, цікава. Ого! Кася, каб ты на такі паветраны слуп патрапіла, разам з шалікам паляцела. Так, гэта вельмі небяспечна. Я б палятаць хацела, але ж не такім чынам. А што рабіць, Настя, калі ты апынуўся ў такой сітуацыі? Калі такое небяспечнае надвор'е, лепш на вуліцу не выходзіць. А калі такі жах напаткаў цябе ўжо на вуліцы? Я ведаю. Неабходна трымацца як мага далей ад мастоў, ліній электраперадач і збудаванняў, якія могуць быць разбураны. Малайчына, Лесік. А яшчэ я чуў, што нельга заставацца ў аўтамабілі ці іншым транспарце. Так, лепш перачакаць непагадзь дома ці ў добра ўмацаваным будынку. Зразумела. Але калі ўсё ж такі тарнада, можа нават і дом не ўратаваць. На шчасце, Кася, у нас няма такіх з'яўленняў, як у казцы пра Эллі. У гэтай казцы менавіта ўраган аднёс дзяўчынку далёка ад дома, а потым яна трапіла да чараўніка. Ой, калі б я патрапіла да чараўніка, я папрасіла ў яго З дзесятак шалікаў. Ну што ты разумееш? А калі б і так, а ты, напэўна б, кніг сабе заказаў. Я б хацеў ведаць усе правілы бяспекі, як Настачка. Дзякуй, Лесічак, толькі я таксама вучуся. Вось мой падручнік. Ой, якая прыгожая кніжачка. І, напэўна, вельмі карысная. Так, у ёй усе парады сабраны. Як паводзіць сябе, калі ураган ці якоісьці іншае здарэнне. Мы яе абавязкова уважліва пачытаем. А потым усё раскажам нашым маленькім гледачам. Вельмі добра. А зараз давайце глядзець мультфільм. Кася, чым ты там занятая? Адказваю на паведамленні нашых гледачоў. Зараз больш па электроннай пошце лістоў прыходзіць. Ага. Вось мы з Касей па чарзе на іх і адказваем. Ага. А можа, сёння адправім каму-небудзь не проста электронны ліст, а паштоўку? А з якой нагоды? Сёння сусветны дзень паштоўкі. А, цяпер зразумела, чаму ты столькі паштовак прынесла ў студыю. І ўсё ж такі мы жывем у час сучасных тэхналогій. Вось можна напісаць «Прывітанне, Ваня», дадаць смайлік і адправіць. А праз некалькі хвілін Ваня ўжо атрымае паведамленне. А паштоўку колькі чакаць? Тыдзень? Усё так, але ў паштоўках столькі душы. Паглядзі, якія прыгожыя паштоўкі Настя прынесла. Во, якая ёсць прыгожая, з жывёлай. О, а колькі нам паштовак дасылаюць падчас розных святаў. А, Лесіча, ты што, усе іх захаваў? Зразумела, гэта ж памяць.
Тым больш адразу бачна, як наш маленькі адпраўнік стараўся. Столькі часу выбіраў паштоўку, выводзіў пажаданні. Я памятаю, як аднойчы мне пажадалі цэлы чамадан морквы. Вось гэта паштоўка. А вы ведаеце, калі з'явілася паштоўка? Напэўна, вельмі даўно. Калі яшчэ інтэрнэта не было. І нават тэлефона. О, Віншавальныя паштоўкі і традыцыя абмену імі да святаў з'явіліся ў Англіі. У 1840 годзе сэр Генры Коул замовіў друк карткі, на якой было адлюстравана яго сямейства. Паштоўка выклікала вялікую цікавасць, і ўжо на наступны год яе дасылалі ўсім сябрам і знаёмым. ого, столькі часу прайшло, а гэтая традыцыя захавалася. Існуе нават рух па абмену паштоўкамі. Посткросінг называецца. Так, я чула пра такое. Гэта калі незнаёмыя людзі дасылаюць адзін аднаму паштоўкі. Здорава, сябры, што паштоўкі каму заўгодна адпраўляць можна. Нават у Аўстралію ці Кітай. Вядома, а табе ў адказ таксама будуць дасылаць каляровыя карткі. Цудоўненька! І я прыдумала, як нам павялічыць нашу глядацкую аўдыторыю. Трэба больш паштовак. Я зараз. Во захапілася. Зараз да ночы будзе паштоўкі пісаць. А ведаеш, Настя, гэта вельмі цікавы занятак. Я б параіў далучыцца да посткросінга і ўсім нашым маленькім гледачам. Добрая прапанова. Ну а зараз час мультфільма. Так, давайте глядзець. На старт! Увага! Марш! Стоп! Запомніў? Амаль усё. Тады пачынай расказваць. Так, гітара, слімак, званы, торт, слон, аўтобус, качаняты, паветраны шарык. А чым вы тут займаецеся? Развіваем супермагчымасці. Я вось магу імгненна запомніць больш за 10 малюнкаў, а Лесік толькі 8. Чакай, я яшчэ не ўсё сказаў, але ж... Вы мяне збілі. У цябе памяць горшая за маю, прызнай. А хто учора сваю ляльку цэлы дзень шукаў? Каб не я, увогуле б не знайшла. Дык ты ж яе на іншае месца і пераклаў. Сябры, пачакайце. Я ўпэўнена, у вас у абодвух вельмі цудоўная памяць. У мяне лепш. Не, у мяне. А я прапаную сяброўскі турнір. Зараз я вам прынясу яшчэ адну карцінку. І вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, таксама далучайцеся. Паспрабуйце запомніць як мага больш карцінак за 10 секунд. Ну, час пайшоў. Так. Запамінайце, час яшчэ ёсць. Усё, час скончыўся. Кася, колькі ты запомніла? Зараз скажу. 10. А ты, Лесік? А я 7, 8, 9, таксама 10. Бачиш, не ти одна розумниця. Здорово. А цікаво, а колькі у наших глядачоў атрымалася? Яны могуць даслаць нам свае адказы. Так. А мы праверым і вызначым самых уважлівых. І ў якасці прыза дашлем прыгожанькую паштоўку ці наш любімы часопіс «Умняша». Цудоўная ідэя, Кася. Давайте тады нагадаем наши адрасы. Давайте. Паштовы. 220-114. Город Минск. Вулица Макаёнка, 9. І электронны добраранак ТВ /gmail.com. А у нас жа яшчэ один мультик застаўся. Так, замыть час яго паглядзець. Ага. Так, пра сённяшняе свята даведаліся. Мультфільмы паглядзелі. Будем развітвацца. Сябры, не сумуйте. Дзень толькі пачынаецца. Таму жадаем вам, каб ён быў цікавым і насычаным. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку. Не проспіце.